день, мои даражэнькія. Добрый день усім, хто зберагае і примножае свою спадчыну, духовную крыніцу багацця нашага народа. Сёння экскурс по традыцыйным святам народнага календара правяду з вами я, Зоя Михайловна Бабарыка, кіраўнік гурта беларускай песні і народных традыцый «Спадчына» Вілейскага раённага цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. І сёння вам раскажу про одно з самых прыгожых свят, про сёмуху. Напрыканцы вясны, на пачатку лета, вясновы водар з гарачым сонцам сустракаецца. Абуджаная зямля голасам дзявочым спявае, ды з небам чыстым куміцца. Свята сёмухі – это свята росквіту прыроды і ўсёй расліннасці. А яшчэ сёмуха супадае з царкоўным святам, з днём Святой Троіцы. Яшчэ ёсць такія троіцкія дзяды, называюць бацькоўская субота, калі запрашаюць усіх душ на янешню. А вось чаму менавіта сёмуха? Можа, вы ведаеце? А калі не ведаеце, я вам адкажу. Таму што 7 нядзель пасля Пасхі. І на сёмуху усе нашы гаспадары упрыгожвалі свае хаты ветачкамі бярозы, клёна, дуба. Яны верылі ў магічную сілу дрэў і расліны. А яшчэ дзяўчаты ў гэты дзень на сёмуху ішлі ў гай бярозавы завіваць вяночкі. І не проста так ішлі, а ішлі яны з абрадавымі песнямі і абрадавай ежай. А яшчэ на сёмуху вадзілі куста. А што гэта за абрад, вы скажаце? А гэта калі з усей аколіцы выбіралі самую прыгожую дзяўчыну, наражалі яе, і з гэтым кустом войска дзявоча хадзіла па дварам. Вось і мы знайшлі ў сваім цэнтры такую дзяўчыну, нашу Дыяну, і яе зараз мы будзем наражаць кустом. А для гэтага бярозавыя галінкі мы пераплялі каляровымі стужкамі, упрыгожым нашага куста і вяночак на галаву адзенем. І цяпер дзяўчаты сабіраліся ў войска і хадзілі па дварам. А гаспадары ўжо чакалі, бо ўсе гэтыя дзеі зычылі добры ўраджай, добрае здароўе. І ўвогуле, да каго не заходзілі, тыя вельмі смуткавалі, як гэта, каб куст і дзявочае войска не зайшло да іх на падворак і не пажадала добрага ўраджаю, здароўя. Таму да гэтага свята рыхтаваліся загадзя. Былі ўпрыгожаны двары, і калі яшчэ з'яўляўся куст, яго сяды ставілі ва двары на пачотнае месца. Тады дзяўчаты спявалі абрадавыя песні, выконвалі абрадавыя дзеянні. А тады частаваліся смачна ўсім. А далей яны ішлі ў гай бярозавы, вянкі завіваць. Бярозка моя бярозанька, бярозка моя белая, бярозка моя кучаравая, стаіш ты, бярозка, сярод даліначкі, трава шаўкавіначка ля цябе, бярозанька, а вон красныя дзеванькі да цябе ідуць, вянкі плясці ды песні спяваць. І тут з розных старон да бярозак падыходзілі дзяўчаткі, а ў руках у іх былі каляровыя стужкі. І кожная, хто павязвае стужку, загадывала сваё жаданне на добрае здароўе, на багаты ўраджай і ўвогуле на добрага хлопца. А яшчэ прыйшлі дзяўчаты ў гай гуляць, на бярозцы вянкі завіваць. Заўём мы вянкі, ды на ўсе святкі. Назовем вяночки на гады добрыя, на ячмень колосисты, на овес расисты, на гречку черную, на капусту белую.
заўём вянкі, ды на ўсе святкі. Ад Троечкі да Пятра, ды да самага утра. Ох, які прыгожы вянок. На сёмуху дзяўчаты ладзілі кумаванне. Гэта старажытны абрад устанаўлення сяброўскіх адносін паміж сабой. А што ж трэба было зрабіць? А трэба было парамі прайсці праз бярозавыя вароты разам. А потым трэба было пахінуцца адзін да аднаго і разам сказаць: кумушкі і галубушкі, куміцеся, не браніцеся. Мы вяночкі завялі і не забудем, што праз тыдзень прыйдзем іх развіваць і паглядзім, у каго жаданне споўнілася, той вяночак будзе, а ў каго распусціўся, не споўніцца тое жаданне. А зараз будзем з вамі песні спяваць ды хараводы вадзіць каля бярозак. А яшчэ на сёмуху пяклі пірагі і частавалі ўсіх. А кавалачак пірага заўжды стаўлялі як абярэг. Вось і мы зараз усіх пачастуем нашым пірагом. Чуеш, як пахне гэты пірог? Ну што ж, мои даражэнькія, нашы продкі, дзеці, былі вельмі мудрыя, працавітыя і жылі ў ладзе з прыродай, аберагаючы адзін аднаго. Умелі добра працаваць і весела адпачываць. А адметная рыса нашага чалавека – гэта гасціннасць. Пячыце разам з бабулямі караваі, запрашайце гасцей, частуйце ўсіх і зберагайце тыя добрыя традыцыі, якія панавалі ў бацькавай хаце. Да пабачэння!